Прывітанне, дарагі дружа! Сёння наша чарговая сустрэча і паразмаўляем мы пра афарбоўку і маскіроўку ў жывёл. Калі ты уважліва паглядзіш на гэтую старонку, то заўважыш нешта незвычайнае ў гэтым дрэве. Ты бачыш, у гэтым дрэве ёсць вочы і дзюба. Так, тут цудоўным чынам замаскіравалася сава. Калі наступае восень, ты ўжо ведаеш, чалавек апранае цёплыя рэчы. А што робяць жывёлы? Ты скажаш, зайчык мяняе футра, ён быў шэранькі, становіцца беленькім. Так, і лісічка дадае да свайго футра дадатковы цёплы пух і становіцца больш шэрай. Як і вавёрка рудая летам, становіцца шэрая восенню і да зімы. Альбо, напрыклад, гэты гарнастай, які становіцца зусім беленькі, толькі чорныя вочкі і носік тырчаць. Навошта гэта робяць звяры? Канешне, з аднаго боку, ім так цяплей. Але, калі паглядзець з іншага боку, часам так робяць і людзі. Калі яны хочуць быць такімі, як усе, яны апранаюцца так, як адбываецца ўсё навокал. А цяпер зірні на зайку. Глядзі, летам ён буры, з чорнымі крапінкамі, з нейкімі рудымі рысачкамі. І на фоне траўкі, асабліва трошкі падсохшай, яго зусім не відаць. А што ён робіць зімой? А зімой яго зноўку не відаць, таму што ён становіцца беленькім, і на сонейку, на снезе ён зусім зліваецца з тым, што ёсць вакол. Толькі вочкі тырчаць, вочкі можна і прыкрыць. Такім чынам зайчык хоча і летам, і зімой зліцца цалкам з тым, што ёсць вакол яго, стаць незаўважным. А навошта? Ты ведаеш, каб яго не злавіла ліса альбо воўк. Канешне, такім чынам зайчык хаваецца ад сваіх драпежнікаў, ад сваіх ворагаў. Не толькі ж зайчыкі так робяць, праўда? І не толькі зімой. Насамрэч, большасць траваядных жывёл імкнуцца стаць падобнымі да таго, што ёсць навокал. І Господ даў ім такія цудоўныя здольнасці, што іх афарбоўка амаль зліваецца з тым мясцінамі, дзе яны жывуць. Напрыклад, вось гэты жыраф. Ты яго бачыш? Вось ён схаваўся. Паглядзі уважліва. Вунь там жырафа. Альбо вось гэтая. Ты бачыш? Хто? Антылопа. Вунь, глядзі, яе вочкі, носік, роцік і рогі тырчаць. Ты бачыш? Яны амаль незаўважны на фоне высокай травы саваны. Так траваядныя жывёлы хаваюцца ад сваіх драпежнікаў. Не цуд! А што рабіць тады драпежнікам, калі яны хочуць падысці да сваёй ахвяры? Ім жа таксама трэба есці, ці ўсім драпежнікам паміраць. Вось, напрыклад, гэты воўк. Бачыш яго? Пашукай. Вось ён схаваўся за бярозкай, паглядзі, амаль незаўважны. І вось так і воўк незаўважны, зайчык яго не пабачыць. Альбо, напрыклад, гэты гепард. Вось ён. Нават яго палоскі вакол вачэй ствараюць ілюзію таго, што гэта яшчэ адна галінка, а яму яны дапамагаюць накіраваць сонечныя промні наўпрост у вочы, каб бачыць далёка. А цяпер паглядзі сюды. Гэта сапраўдны цуд маскіроўкі. Ці бачыш ты тут нейкую яшчарку? Ці гэта проста лісцікі? Паглядзі уважліва. Вось хвост, спіна, лапкі, а вунь галава.
Гэта надзвычайны геккон так замаскіраваўся. Глядзі, калі ласка, уважліва яшчэ на некаторых жывёл, якія так цудоўна маскіруюцца, што нават родная маці, напэўна, іх не зможа знайсці. Ну што, давай шукаць. Хто тут схаваўся? Так, сярод гэтых лістоў акацыі сидзіць хамелеон. Ну, ты, канешне, ведаеш, што гэта майстар мімікрыі. Гэта значыць падражання таму, што ёсць навокал. Ён можа не проста схавацца, а нават памяняць колер і зліцца з навакольным асяроддзем. Ну, альбо, напрыклад, вось гэтыя насекомыя, палачнікі і багамолы. Ты бачыш тут кагосьці? А вось ён сядзіць, багамол, падобны на палачку. Альбо вось гэты багамол, больш падобны да кветкі архідэі. Ну а тут, на руцэ ў чалавека, колькі ты налічыш жывёл? Ці ты думаеш, што гэта проста лісцікі і палачкі? Ну, я думаю, яшчэ адно пераможнае месца можна даць гэтым жабкам. Колькі ты іх тут налічыш? Так, шукай, глядзі. Адна жабка, другая жабка, трэцяя жабка. І вось тут яшчэ чацвёрта. 4 жабкі, а нібыта проста нападала лісця і пажоўкла. Вось так. Ну, а тут я табе хацела паказаць, як цудоўна маскіруюцца птушкі. Ну, напрыклад, у гэтым вільготным лесе. Колькі ты знойдзеш птушак? Так, вось тут сядзіць зялёны папугайчык. Ён вельмі падобны на лісцік, які расце побач. Але тут ёсць яшчэ адзін. Паглядзі уважліва. Вось ягоная дзюба, вочкі і хвост. Можа, канешне, тут схавалася і яшчэ пару птушачок, но нават я іх не магу убачыць. Затое паглядзі уважліва на гэты пянёчак ці на сухую галінку. Ты заўважыў? Гэта таксама птушкі. 2. Вось адна, а вось другая. Гэта цудоўная птушка, которая называецца лялёк. Яны палююць ноччу, а днём становяцца вось так вот. І робяць выгляд, што яны проста галінкі. Зусім не птушкі. І ніхто іх не заўважае, ніякія драпежнікі. Ну, а цяпер паглядзім, давай з табой паразмаўляем пра марскіх жывёл. Вось тут, проста перад табой ляжыць рыбіна. Ты бачыш яе? Ці ты думаеш, што гэта проста камень? Гэта, канешне, камень, але гэта рыба-камень. Паглядзі, вось у яе вялікі рот, а вось яе вочы. Так, яна настолькі майстарскі замаскіравалася пад камень, што яе амаль незаўважна. І такім чынам яна палюе на рыбак, якія праплываюць міма. Ну, а вось тут схаваўся васьміног. Васьміног увогуле майстар пераўтварэння. Мы з табой трошкі пазней паглядзім, як ён гэта ўмее. Але часам бывае так, што чалавек не хоча быць падобным на ўсіх навокал. І нават зімой яму не падабаецца насіць шэрае ці чорнае, а хочацца быць яркім, жоўтым, зялёным ці чырвоным, і тады ён апранае яркую вобратку і радуе ўсіх навокал. У царстве жывёл трошкі інакш. Таксама існуюць жывёлы, якія вельмі ярка вылучаюцца на фоне навакольнага асяроддзя. Але робяць яны гэта не проста дзеля таго, каб вылучыцца, а для таго, каб папярэдзіць: я атрутны, не еш мяне. Некаторыя драпежнікі спрабуюць спачатку іх з'есці, але адзін раз паспытаўшы, назаўжды запомняць, што гэта атрутная жывёла і так рабіць нельга. Такімі яркімі афарбоўкай, напрыклад, валодае знаёмая табе божая кароўка, некаторыя вусені, шмат якія жабкі. Вось гэты вельмі страшна атрутны асьміног, які паказвае ўсім сваім формай, сваім целам блакітныя кругі.
ён атрутны. І многія змейкі таксама папярэджваюць: нават не падыходзь да мяне, не еш, я атрутная. Але гэтым карыстаюцца зусім іншыя, зусім не атрутныя жывёлы. Паглядзі сюды. Вось гэта звычайная муха, якая хоча быць падобнай на асу. І таму ёй з'явіліся палосачкі. Калі здалёк, я думаю, якая-небудзь птушка падумае, што лепш з гэтай мухай не мець ніякіх агульных спраў і адляцець далей. А раптам это аса, якая яе жаліць. Альбо, напрыклад, гэты матылёк, паглядзі, у яго на крылах вочы і дзюба савы. Я думаю, драпежнікі здалёк пабачаць гэтыя вочы і не захочуць есці матылька. Ну, альбо, напрыклад, гэтыя дзве змейкі. Адна з іх, вось гэта сапраўды вельмі атрутны каралавы яспід, а побач ляжыць малочная змейка. Але сваёй афарбоўкай ён нагадвае вельмі атрутнага каралавага яспіда. Такім чынам хоча падмануць сваіх драпежнікаў. Ну, альбо, напрыклад, гэты вусень. Паглядзі, ты спачатку падумаў таксама, што гэта змяя? А гэта проста вусенечка, які вось ён вісіць на тоненькай галінцы, а ягоны хвосцік адштурхоўвае ўсіх жадаючых яго з'есці. Ну і майстар мімікрыі гэта, канешне, васьміног. Ён сам таксама драпежнік, але на яго шмат хто палюе. І для таго, каб адпужнуць сваіх ворагаў, асьміног прыкідваецца то змяюкай, то камбалой, ці нават рыбай-крылаткай. Такім чынам яго прымаюць за іншую жывёлу і не нападаюць. Але і гэта не ўсё. На свеце ёсць жывёлы, якія афарбоўваюцца і не дзеля таго, каб зліцца з прыродай, і не дзеля таго, каб сказаць, што ён атрутны. А яны маюць яркую афарбоўку для таго, каб прыцягнуць увагу. Так, з аднаго боку яны прыцягваюць увагу самачкі, а з іншага боку прыцягваюць увагу драпежніка. Навошта, ты запытаешся? А вось для чаго? Справа ў тым, што у птушках вельмі часта самачка, якая сядзіць на кладцы, мае абарончы колер, які зліваецца з навакольным асяроддзем. А побач ходзіць самец, яркі, вялікі, і такім чынам, калі зверху нейкі драпежнік пабачыць гэтага самца, ён хутчэй нападзе на яго, а самачка з яйкамі застануцца жывымі. Вось такая ахвярнасць. Ну і, канешне, кароль такога прыцягнення ўвагі – гэта вядомы табе хто? Канешне, паўлін. Ты ж разумееш, што такі паўлін, ён жыве ў прыродзе, не толькі ў садах і зоапарках, а ён сапраўды з гэтым прыгожым хвастом сядзіць на галінках в джунглях Азіі. І, канешне, ён заўважны для любога драпежніка. Але настолькі важна для яго прыцягнуць увагу самачкі, настолькі важна для яго, каб яго былі дзеткі, і настолькі важна для яго, каб самачка змагла гэтую кладку высидзець, што ён гатовы ахвяраваць і сваім жыццём. Ну і, канешне ж, ягоная прыгажосць і прыгажосць усіх гэтых жывёл, яны не могуць не радаваць вока чалавека. Калі ты думаеш, што рабіць табе, звярні ўвагу на тое, у чым ты апрануты. Сапраўды, вопратка чалавека часам можа змяняць і яго знешні выгляд, і яго настрой, рабіць яго то больш тоўстым, то больш худым, а часам нават падымаць у росце. Таму, калі ты наступны раз будзеш думаць, што апрануць, падумай, які ў цябе настрой і што ты хочаш гэтым сказаць.
А мы будем працягваць гартаць кнігу прыроды старонка за старонкай. Пакуль!